Тыдзень традыцыйнай культуры – яркая культурная падзея, якая аб'ядноўвае аматараў беларускай спадчыны, народнай творчасці і аўтэнтычных традыцый. Гэта тыдзень, які напоўнены магіяй беларускіх традыцый, жывой музыкай, утульнымі сустрэчамі і атмасферай, якая сагравае сэрца. На пляцоўцы каля Дэмбраўскага сельскага дома фальклору адбыўся чарговы фестываль народнай творчасці паміж намі суседзямі. Мерапрыемства стала не проста конкурсам, а добрай нагодай сустрэцца, пагутарыць і ўспомніць традыцыі, якія спрадвеку аб'ядноўваюць людзей розных вёсак у адну вялікую сям'ю. Асобным пунктам праграмы стала дэгустацыя страў з таркаванай бульбы, традыцыйнай беларускай кухні і рэканструкцыя абрадавых этапаў вяселля. Традыцыйнае народна-абрадавае свята зажынкі у аграгарадку Васілішкі дало старт вялікаму жніву ў Шчучынскім раёне. Народны ансамбль песні «Васільковая раніца» прадэманстраваў абрадавыя дзеянні пры першым выхадзе ў поле на жніво. У рамках тыдня традыцыйнай культуры удзельнікі узорнага фальклорнага калектыву «Скарбоначка» правялі этнадыскатэку ў горадзе Шчучыне каля фантана. Выконваліся побытавыя танцы кракавяк, лысы, лявоніха, полька традыцыйная і, канешне, наша дэмбраўская кадрыля. З гледачамі быў праведзены майстар-клас па выкананні элементаў гэтых танцаў. А як танцавалі нашы продкі? Вось гэта была энергетыка. Удзельнікі фальклорнай праграмы сабраліся разам, каб пагрузіцца ў атмасферу сапраўднага вяселля. Гучалі запальныя вясельныя найгрышы з аграгарадка, Новы двор і суседніх вёсак. А як цудоўна! У Шчучыне упершыню прайшоў раённы спартыўна-рыбалоўны фестываль «Шчучынскі размах». Гастранамічная бітва, дэгустацыя ухі, прыгатаванай па традыцыйных рэцэптах Шчучынскага раёна. Інтэрактыўная праграма «Купальскія сакрэты матухнай зямлі» з майстар-класамі ад майстроў аддзела рамеснай дзейнасці і народнага мастацтва па пляценні купальскіх вянкоў і вырабаў з саломы. Захоўваем спадчыну разам, пакуль гучыць гармоній, жыве песня і не знікаюць народныя традыцыі.